Вітаю, сябры! Сегодня на моем канале новое имя и новая казка. Катерина Ходасевич-Лесовая. Казка называется «Вилия». Змешчана яна вось у такім зборніку казкі сівой даўніны. Было гэта так даўно, што ніхто з людзей ужо і не памятае гісторыю, якую я хачу распавесці. Мне прашаптаў яе лёгкі паўднёвы ветрык, што аднойчы заблытаўся ў маіх валасах. Я асцярожна вызваліла небараку, а ў падзяку ён распавёў цікавую легенду. У адной сям'і нарадзілася доўгачаканае дзіцятка. Матуля з татам не маглі нарадавацца на сваю дачушку. Назвалі дзяўчынку Віліяй. Бацькі вельмі любілі яе, песцілі. Не было у свеце сям'і шчаслівейшай за гэту. Але толькі некалькі гадоў давялося пажыць ім у шчасці. Наляцела на вёску, дзе яны жылі, страшная навала. Жудасная хвароба касіла людзей. Не абышла яна і гэту хату. Захварэў тата Віліі. Матуля хацела зберагчы дачушку ад хваробы, таму аддала дзяўчынку ў дом свайго брата, а сама засталася лячыць мужа. Ды толькі не было лекаў ад той хваробы. Памёр яе муж, а яшчэ праз колькі дзён захварэла і памерла сама жанчына. Засталася 5гадовая Вілія сіратой. Вельмі не хацела дзядзькава жонка, каб Вілія заўсёды засталася ў іх, але малечы не было куды ісці, і прыйшлося прыняць яе ў сваю сям'ю. Цяжка жылося дзяўчынцы. Цётка Фірэя лічыла яе за наймічку. У поравень са сваімі дочкамі не ставіла. Хоць і была Вілія самая малодшая, працавала больш за астатніх. І пра свой родны дом дзяўчынка не забывалася. Часта хадзіла туды, выцірала пыл, але рэчы не перастаўляла. Хацела, каб усё заставалася так, як было ў яе шчаслівыя дні маленства, калі побач з ёю былі матуля і тата. Цётка Фірэя не магла дачакацца, калі Вілія падрасце і зноў пераедзе ў свой дом, далей ад яе вачэй. Непрыкметна і хутка бег год за годам. Вілія стала прывабнай дзяўчынай. Стройны стан, прыгожы твар, глыбокія сінія вочы, цяжкія русыя косы, пяшчотны меладычны голас. Ніхто з мясцовых юнакоў не заставаўся раўнадушным да яе. Да цётчыных дачушак такой увагі не было. Зразумела, цётцы Фірэі гэта не падабалася. І вырашыла Фірэя аддаць Вілію замуж, адправіць дадому і назаўсёды забыцца пра яе існаванне нават. Пачала цётка нібыта няўзяк гаварыць суседам, што пара яе пляменніцы Віліі замуж выйсці. Спадзявалася Фірэя, што пойдзе па вёсцы гаворка і ў хуткім часе прыедуць да іх сваты. Усё правільна, разлічыла хітрая цётка. У бліжэйшую суботу з розных канцоў вёскі скіраваліся ў Фірэін двор адразу 3 жаніхі са сваімі сватамі. Першым увайшоў у хату Дэстарн. Сэрца Віліі радасна застукала. «Каханы мой, любы, толькі цябе я чакала». «Прыйшоў, мой мілы, каго ўпадабала», чыталася ў вачах шчаслівай нявесты. А стрыечныя сёстры шчокі паназімалі, рукі ў бакі паставілі, выказваюць матулі, што незадаволеныя. І не дзіўна, бо Дэстарн быў самым завідным жаніхом. Прыгожы, статны, вясёлы, так хораша спявае ды прысвіствае. А яшчэ з заможных. За такога жаніха любая матуля сваю дачушку аддасць, сваю, а не чужую. Пабялеў твар Фірэі ад злосці і зайздрасці. Такі муж нейкай пляменніцы застанецца. Забегалі вочы ў цёткі, было бачна, што разважае, як жа выкруціцца. А тут дзверы адчыніліся, і ў хату адзін за адным увайшлі яшчэ 2 жаніхі са сватамі. Заблішчэлі вочы Фірэі, відаць, прыдумала, што рабіць.
Проходьте, гостейки дорогие, лісліва усміхалася цётка. Сядайце за стол. 3 дачушкі ў мяне, усе прыгожыя, усе працавітыя, усе ласкавыя. Адразу 3 вяселлі і згуляем. Уедцца Фірэя вакол жаніхоў ды сватоў, за стол садзіць, віна поўныя куфлі падносіць, смачнымі стравамі частуе, жартуе, а гаворку пра вяселлі наўмысна адкладае. Як пабачыла, што госці ўжо павесялелі, дык і да галоўнага перайшла. 3 дачушкі ў мяне, дарагія сваты, усіх 3 сёння і сасватаем. Першым да нас Дэстарн завітаў, а жэнім мы цябе, хлопча, сважэнаю, маёй старэйшай дачушкай. Але ж я да Віліі сватацца прыйшоў, гучна адказаў Дэстарн. Я яе кахаю. Што ты, даражэнькі, зашчабятала Фірэя і падлівала сватам Дэстарна салодкага віна. Да якога ты вельмі тыя ахвочыя былі. Як жа я магу аддаць табе малодшую дачку наперад за старэйшую? Правільна я кажу, сваточкі? Правільна, правільна, загулі задобраныя Фірэйным віном сваты. А жэнім цябе, Дэстарн, з важэнаю. Жаніху і слова больш сказаць не далі. За яго сваты пагадзіліся, а Фірэя далей стараецца. Вакол стала мітусілася, пра гасцей клапацілася. Другім да нас завітаў Лантэй, абвясціла хітрая цётка. Дык яму, значыць, з маёй сярэдняй дачушкай пажаніцца, з Малісаю, выпаў лёс. Правільна я кажу, сваточкі мае дарагія? Правільна, правільна, згаджаюцца тыя. Лантэй паглядзеў на Вілію, уздыхнуў і перавёў позірк на Малісу. Падумаў дзяцюк, што і гэтая дачка не брыдкая, а цешча якая выдатная. Навошта з ёй спрачацца? Яны гэтага не любяць. Вілія ледь дыхала, з апошніх сіл трымалася. Праз дрыжачую заслону гарачых слёз глядзела на апошняга жаніха. Гэта быў іх сусед, Рабусь. Хіба ж можна было старога дзеда жаніхом называць? Гэты тоўсты лысы Рабусь ужо 2 жонак пахаваў, а цяпер да Віліі сватаецца. Рабусь, задаволена усміхалася цётка Фірэя, суседзі. У хуткім часе мы не толькі суседзямі, але і сваякамі з табой станем. Хопіць табе аднаму век векаваць. Бяры нашу дарагую Вілію. Будзе табе і на добрай жонкай, а тваім дзеткам ласкавай матуляй. Падымаем куфлі, святочкі мае дарагія, выпіваем за нашых маладых. Пабеглі з вачэй Віліі гарачыя слёзы. Перарвалася дыханне, млосна ёй стала. А Фірэя паднесла ёй кубак вады і кажа гасцям: гэта ж яна ад радасці, што замуж будзе выходзіць. Госці пажартавалі, паўсміхаліся, ды зноўку да стала вярнуліся, песні зацягнулі. А Вілія ціхенька выйшла з залы і пайшла ў свой пакойчык. Кінулася дзяўчо на ложак і залілася горкімі слязамі. «Матуля, татачка!» – шаптала Вілія. «Няхай бы я з вамі ў той час захварэла і памерла. Не смагу я жыць з Рабусем, не змагу бачыць свайго каханага з іншай. Забярыце мяне, бацькі мае дарагія, бо я не вытрымаю. Сама пайду шукаць сваю смерць». Доўга плакала Вілія, пакуль не змаглася, а потым заснула. Схамянулася ад нечаканага асцярожнага стуку. Падхапілася дзяўчына, спалохана агледзелася навокал. Ноч, пакойчык быў напоўнены бялявым светам яснага месяца. Раптам стук паўтарыўся. Нехта ціха скропся ў акно. Сэрца Віліі устрывожана затахтала. Дзяўчынка злезла з ложка, а асцярожна падышла да акна. Яна адразу пазнала знаёмы сілуэт. «Дэстарн!» – узрадавалася Вілія. Яна адчыніла в акно і саскочыла прама яму пяшчотныя абдымкі. «Дэстарн, любы мой, не быць нам разам, не хачу жыць і бачыць цябе з іншаю, да і сама я са старым Рабусем не буду». «Толькі ты мне патрэбна, каханая моя», – горача шаптаў Дэстарн. «Не ажанюся я з важэнаю, толькі з табою буду». «Дык не дазволіць нам цётка Фірэя», – выцірала слёзы Вілія. «А мы і пытацца не будзем. Любая моя, заўтра я цябе выкраду. Пакладу на калёсы ўсё самае неабходнае і з вечара ў лесе прыхаваю, а ты чакай мяне апоўначы.
скокнешь праз окно, сядем на коня и поедем. Будем жить далёка адсюль. Ты згодна, Вілія? Згодна, згодна, каханы, буду чакаць. Размову гэту пачула цётка Фірэя, якая пільнавала пляменніцу, бо прадбачыла, што так проста каханых не развесці. Крычаць і сварыцца цётка не стала, а вырашыла дзейнічаць па-іншаму. Ціхенька выйшла з дому і подбегам кінулася ў лес да старой чараўніцы. Занесла ёй залатыя манеты і папрасіла дапамогі. Дала ведьма Фірэі ржавы нож і загадала да ўсходу сонца абвесці вакол вёскі непарыўнае кола. Абяцала, што за гэтую рысу Дэстэрн з Віліяй не выедуць ніколі. Да світанку да самага акрэслівала Фірэя кола вакол вёскі, паспела да ўсходу сонца. Дадому вярнулася, нож схавала, ходзіць па хаце, неяк незвычайна на пляменніцу паглядае, ды толькі ўсміхаецца. Доўга цянуўся дзень для Віліі. Здавалася, сонца, як ніколі марудна кацілася на захад. Нарэшце з'явіліся на небасхіле першыя зорачкі. І ўзышоў вастрарогі месяц. Роўна апоўнач пачуўся ціхі стук у шыбіну. Гэта быў Дэстэрн. Вілія схапіла торбачку са сваімі рэчамі, адкрыла ў акно і скокнула туды. Яна асцярожна прабралася праз агароды да дарогі, дзе чакаў іх конь. Дэстэрн дапамог каханай сесці, уладкаваўся побач, і яны паскакалі ў бок лесу, дзе былі прыхаваны калёсы са скарбам. Спяшаўся Дэстэрн, падганяў свайго буланага коня, але раптам конь збавіў ходу і спыніўся. Дэстэрн гоніць, але конь не ідзе, стаіць, нібы прырос. Развярнуў юнак коня назад, потым разагнаў, але той зноў стаў. Злезлі Дэстэрн з Віліяй на зямлю, ды давай коня цягнуць. Хрыпіць жывёліна, але не ідзе. Вырашылі яны пешшу пайсці далей. Толькі пераступілі праз акрэсленую Фірэяй рысу, як адчула Вілія, што не можа адарваць ногі ад зямлі. «Пойдзем, Вілія!» – клікаў Дэстэрн. «Нам спяшацца трэба!» «Не магу я з месца зрушыць. Паглынае мяне зямля!» – спалохана адказала дзяўчына. Цяпер Дэстэрн заўважыў, што ногі яго каханай сапраўды зацягваў зямлю, нібы ўтвань на балоце. Кінуўся ён ратаваць дзяўчыну, спрабаваў падняць, але нічога не атрымоўвалася. Здагадалася яна, што з ёю адбываецца. «Ідзі, любы мой, дадому. Я тут заўсёды застануся. Ніколі не быць нам разам. Гэта цётка моя так зрабіла, мабыць, да чаптухі звярнулася. Не сумуй, каханы, пра мяне. Успамінай калі-небудзь і жыві шчасліва. Знойдзеш ты сваё каханне». «Што ты кажаш, красуня моя? Не магу я без цябе і дня пражыць. Не пакідай мяне, Вілія!» Паспеў Дэстэрн апошні раз пацалаваць сваю каханую, а ў наступнае імгненне вусны яго адчулі халодны дотык вільготнай зямлі. Паглынула яна дзяўчыну. На тым месцы, дзе знікла Вілія, засталася толькі блакітная стужка з яе валасоў. Дэстэрн падняў яе і прытуліў да твару. «Красуня моя, каханая, застануся я на гэтым месцы, буду заўсёды побач з табою». Раптам блакітная стужка ператварылася ў струмень чыстае вады і выцекла з рук Дэстэрна. Пабегла вада раўчуком па зялёным лузе, ды не знікла, а прабывала на вачах, мацнела і шырылася. «Стала моя Вілія ракою, буду я навек з табою», – прашаптаў Дэстэрн, лёг каля тае рачулкі і заціх. Дзівіліся раніцой вяскоўцы. Праз зялёны луг бегла віхляла сіняя рэчка. Вада ў ёй была чыстая, як сляза. А на беразе ракі ляжаў вялікі валун,
які абрысам сваім нагадваў чалавека, нібы той прылёг адпачыць. Рака вакол валуна рабіла выгін, і здавалася, што яна абдымае сабою камень. Той прыгожай рэчцы далі імя Вілія, а валун дэстэрнавым камнем называюць. Вось такая ілюстрацыя цудоўная да гэтай казкі. Казка вельмі шчымлівая, такая добрая. Дзякую вам за ўвагу і чакаю вас на сваім канале «Казкі на канапе». Да сустрэчы, сябры!